ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку. Сябры, я такую цікавую інфармацію адшукаў. Хочу вас з самай раніцы здзівіць. Ну, давай, спрабуй, разумнік. І як ты, Лесік, увесь час нешта новае і цікавае знаходзіш? Бо я ведаю, што і дзе шукаць. І доўга мы будзем чакаць? Давай ужо, здзіўляй нас. Адкажы спачатку, Кася, які твой любімы колер? Знайшоў, пра што запытацца. Думаю, усе гледачы добраранка ведаюць, што мой любімы колер ружовы. Дзяўчынкам даволі часта менавіта гэты колер падабаецца. Так што пакуль зусім не здзівіў. А зараз здзіўлю. Бо зусім нядаўна па гістарычных мерках лічылася, што адзенне ружовага колеру лепш апранаць хлопчыкам. Як так? А які колер тады выбіралі для дзяўчынак? Ім апраналі блакітнае адзенне, вось так. Ну, Лесік, ты сапраўды нас здзівіў. Можа, ты выдумляеш, разумнік, ці жартуеш? Не выдумляю і не жартую. Ой, тады растлумач, чаму так было прынята? Зараз жа ўсё наадварот. Нават з немаўлятамі ўсё зразумела з аднаго погляду. У ружовым значыцца дзяўчынка, у блакітным хлопчык. Давайте спачатку трошачкі пагаворым пра гісторыю дзіцячага адзення. Як вы думаеце, у якія колеры раней апраналі дзетак часцей? Думаю, гэта было на выбар бацькоў. Безумоўна! Напрыклад, калі людзі прыдумалі, як адбельваць адзенне, яны сталі часцей выбіраць для немаўлят і маленькіх дзетак белы колер. Белы? Але чаму? Гэта ж непрактычна. Белы так пэцкаецца. Лесік нездарма казаў пра адбельванне, так? Менавіта! Белы колер прасцей было адбяліць, а ў ружовы і блакітны дзетак сталі апранаць пазней. І вось тут вас чакае сюрпрыз. Ну давай, расказвай. На карцінах, якія напісаны вядомымі мастакамі менш за 200 гадоў таму, можна сустрэць вялікую колькасць выяў хлопчыкаў у ружовым. І дзяўчынак у блакітным? Ну, нішто сабе. Не, я, вядома, магу апрануць і блакітную сукенку. Мне любы колер да твару, але ружовы мой любімы. А раней лічылася, што ружовы адценне чырвонага, моцны і рашучы колер. Колер перамогі, і таму ён больш падыходзіць хлопчыкам. А блакітны? Гэты колер лічыўся больш пяшчотным і далікатным, таму падыходзячым для дзяўчынак. А чаму ўсё змянілася? І стала так, як мне больш падабаецца? Дакладна невядома. Ёсць некалькі здагадак. Магу расказаць вам тую, якая здаецца мне праўдзівай. Вядома. Расказвай, Лесік. Справа ў тым, што цар Павел I, які правіў Расіяй больш за 200 гадоў таму, выдаў цікавы ўказ. Немаўлятам, якія нараджаліся ў знатных сем'ях, адразу ўручалі ўзнагароды. Цікавая традыцыя. Толькі нарадзіўся, а табе ордэн ці медаль? Менавіта ордэн, Вераніка. І ўзнагароды былі розныя. Дзяўчынкам уручалі ордэн святой Кацярыны на чырвонай стужцы. Хлопчыкам ордэн святога Андрэя. І ён быў на стужцы блакітнага колеру? Менавіта. Потым было вырашана, што чырвоны занадта агрэсіўны колер, і ўзнагарода для дзяўчынак атрымала стужку ружовую. А потым пра ўзнагароды немаўлятам усе забыліся. А ружовыя стужкі для дзяўчынак і блакітныя для хлопчыкаў засталіся, так? І адсюль пайшла традыцыя апранаць дзяўчынак ружовае, а хлопчыкаў блакітнае? Дакладна невядома. Але версія такая ёсць. Ой, як добра, што ўсё памянялася. І я магу з задавальненнем насіць свой любімы ружовы колер. А я люблю ўсе колеры. Правда? Праўда? Асабліва, калі яны на экране складаюцца ў цікавы ранішні мультфільм. Мультфільм – гэта сапраўды цудоўнае рознакаляровае відовішча. Давайце глядзець. А хочаце, я раскажу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра колер? Як не хацець? Давай, разумнік. Ці ведаеце вы, сябры, як набылі свой колер гоначныя баліды? Думаю, спачатку трэба растлумачыць, што такое баліды.
Гэта машыны, якія прымаюць удзел у самых хуткасных гонках. Цікава, а чаму баліды сталі так называць? Таму што параўналі за вялікую хуткасць з балідамі касмічнымі, метэорамі, якія амаль імгненна рассякаюць небасхіл і хаваюцца за гарызонтам. Разумнік, ты зараз пра хуткасць расказваеш, і гэта мне не вельмі цікава, а абяцаў пра колер. Зараз будзе і пра колер. Справа ў тым, што нямецкія баліды Формулы-1 перад адным спаборніцтвам літаральна за ноч страцілі свой колер і сталі серабрыстымі. І як гэта магло атрымацца? Ёсць версія, што перад спаборніцтвамі аўтамабілі узважылі і высветлілася, што іх вага звыш нормы. А каб гонкі былі сумленнымі, аўтамабілі павінны важыць аднолькава. Ну і пры чым тут колер? А колер тут і ні пры чым. Пры чым фарбы. У якія быў афарбаваны кузаў? Менавіта. Каманду маглі зняць з гонак. Таму яе кіраўнік прыдумаў ачысціць баліды ад фарбы да металу, што і зрабілі механікі за адну ноч перад стартам. І адзін з тых металічных балідаў выйграў гонку? Так сцвярджае легенда. З тых часоў машыны гэтай каманды заўсёды серабрыстыя. Іх нават называюць сярэбраныя стрэлы. І зноў цікавая гісторыя. І наш разумнік заслуговуе адпачынак. Дзякуй. Як прапануеш адпачыць? Як звычайна, цікава і карысна. Прапаную паглядзець вясёлы і пазнавальны ранішні мультфільм. Ніхто не супраць? Тады глядзім. А хто мульцік спыніў? Я, Але навошта? бо мне захацелася з вамі пагуляць. А працяг мульціка паглядзім крыху пазней. Гуляць мы любім. Далучайцеся, сябры. У што будзем гуляць? Вы будете адгадваць маю вершаваную загадку. Загадкі гэта цікава. Давай, Кася. І гэта не проста загадка. Яна пра адну рэч, без якой многія дзіцячыя ды дарослыя гульні не атрымаліся б. Цікава, што гэта за рэч? А вы слухайце загадку і ўсё зразумееце. Так, больш не падказваю. А мы не просили тебе подказывать, Кася. Давай уже загадку. Ну, слухайце. Сам без ног, малы пузаты, а такі скакун заўзяты. И гэта ўся загадка? Пакуль не зразумела. А ты не перапыняй мяне і слухай далей. Толькі стукні добра ў бок, як адразу пойдзе ў скок. І каго гэта трэба стукнуць у бок? Пакуль версій няма. Ах вы, а самі падказкі не хацелі слухаць. А ты не подказывай, а читай загадку до конца. Добра, чытаю. Яго скокі дзеці любяць, ды нагамі часам лупяць. А яму бы гэтай трэба. На каменне ўпадзе, хоць бы знак застаўся дзе. Не паб'е сабе бакі. Хто ж ён гэткі? Хто такі? Усё, я ведаю, пра што гэта загадка. Гэта загадка пра мяч. Ой, сапраўды, мяч падыходзіць. Ён і пузаты, і малы, і без ног. А ўзлятае высока, і бакі сабе ніколі не адбівае. І без мяча не толькі многія гульні не атрымаліся б, а нават і сур'ёзныя спартыўныя спаборніцтвы. Кася, ты знайшла цудоўную вершаваную загадку. А напісаў яе Ніл Гілевіч. Я вас павесяліла, і размінку для розуму правяла. Чакаю ўзнагароду. Кася, працяг мульціка падыдзе. Вядома, падыдзе. Глядзі мультфільм, сябры. А зараз час развітвацца. Мы жадаем усім цудоўнага дня. Вясёлага Карыснага і паспяховага. і абавязкова разнакаляровага. А зараз давомімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку! Не праспіце!